Нулявыя, буддысты і чарапахі. Нашы нулявыя – гэта рух пасля барацьбы. Смерць романтычных надзей на тотальнае абуджэнне савецкіх беларусаў парадзіла новую культурную сітуацыю. І, натуральна, новых герояў. Нармальны культураактывіст 90-х, бело-чырвона-белы харызматык з пагоняй у сэрцы, узорны герой нулявых, баявы скамарох з шчыльным графікам гастроляў. Ну і сітуацыя, вядома, цалкам іншая. 90-е змагаліся, нулявыя прыстасоўваюцца. 90-е рызыкавалі, нулявыя хаваюцца ў бульбу. 90-е будавалі краіну, нулявыя ствараюць інфармацыйныя нагоды. Тое, што раней было сродкам грамадскіх зрухаў, робіцца самадастатковым перформансам і сцвярджае адзіны факт свайго ўласнага існавання. Няма куды ісці. Культура працягвае прадукаваць смецце, толькі гэтым разам яно бачыцца фэстам фрыкаў. Чаму так? І ці магло быць інакш? Дзіўнае пытанне. На маю думку, усё адбылося цалкам лагічна і адзіным магчымым чынам. У чарговае дзесяцігоддзе Беларусь уваходзіць стагнацыйным праектам незразумелага прызначэння. Тут вядуць рэй, ваяўнічая ностальгія, адсутнасць стратэгічнага мыслення, калгасныя густы і каланіяльны менеджмент. Нязменнасцю ўлады адпавядае ступар крэатыву. Белкуль цягнуць у розныя бакі две супрацьлеглыя тэндэнцыі – самаабарона інерцыйнай улады і творчы пошук альтэрнатывы. І гэта амаль мексіканская дуэль, дзе пара чувакоў цэліць адзін аднаму ў лоб і не страляе. Дзяржава кантралюе камунікацыі, але не творцаў. Творцы прадукуюць сэнсы, але гібеюць без камунікацый. Таму абодва бакі сарамліва рушаць насустрач суперніку і набіваюцца ў сааўтары. Так паўстае гібрыдная ідэнтычнасць паснулай нацыі. Вось тут мы набліжаемся да разумення сутнасці нулявых. Гэта ноу-стайл, стылістычная раз'яднанасць, фармальны дэкаданс, крызіс свядомасці, экзістэнцыйныя мутацыі і дзівацкія альянсы. Чаго тут дакладна няма? Падставовай матрыцы, уцямных прыярытэтаў, зразумелай мадэлі каштоўнасцяў, чагосьці большага за чарговы сеанс усенароднай разгубленасці. Што тут бясспрэчна ёсць? Нахабства і дзёрзкасць, дэкаратыўнае змагарства, драматычная самазакаханасць, прыколы і правакацыі, моўная паліфанія, мысленне адсутных і гульня ў кампрамісы. У прынцыпе, нулявыя можна разглядаць як культуру дамоваў і харэаграфію калабарацый. І таму найбольш паказальным творчым фарматам тых часоў будзе, безумоўна, супольны праект. Пераможны артэфакт мазаічнай свядомасці, складанка дзівосаў. Найперш з'явіліся канцэптуальныя выказванні, сістэмная студыйная праца. Першым крокам быў у 97-м народны альбом. За ім прыйшлі «Святы вечар 2000», «Я нарадзіўся тут», невыдадзеная скрыпка дрыгвы. Амаль паралельна пайшла серыйная вытворчасць музычных складанак айчынных творцаў. Вольныя танцы «Слухай сваё», вольныя танцы «Новая альтэрнатыва», «Море кахання», генерала айчыннага року. Праз гэтыя пакеты актуальнага гуку адбывалася прамоўцыя новай беларускасці і яе носьбітаў. Музычная талака выявілася натуральнай формай жыцця несістэмнай альтэрнатывы, дзе ўсе ўсіх ведалі, адзін аднаго натхнялі, спакушалі ды правакавалі, а свежыя ідэі паўставалі цягам нязмушанага сяброўскага гону. Усе былі бессаромна таленавітымі і востра несумяшальнымі з дзяржаўным белкультам, а да таго безнадзейна закаханымі ў радзіму, якую прыснілі. І што далей? Амаль што нічога. Талаку забілі інтэрнэт і кар'ерны рост. З аднаго боку, матэрыяльныя носьбіты зрабіліся неактуальнымі. Свежы гук сышоў глобальнае сеціва, новая генерацыя абрала тузін гітоў. З другога боку, несістэмнае братэрства ды сястрынства не перажылі росту асабістых амбіцый. Зоркам было ўжо цесна разам. Краіна малая, герояў зашмат. Свабода гучала файна, але прадавалася кепска. Сентыментальная беларускасць у нулявых перажывала не найлепшыя часы.
Спантаннае музыкаванне андэрграўнднай суполкі слаба спалучалася з накладамі кружэлак, а падвышэнне якасці матэрыялу чамусьці сышло да актыўных ін'екцый поп-культурных спасылак. Ужо я нарадзіўся тут, Лявон Вольскі ахвоча прэзентаваў гібрыдныя міксы рэвалюцыйных гімнаў, футбольных крычалак і хітоў The Animals. А новыя палепшаныя версіі народнага альбому, я ўжо кінуў іх лічыць, мелі ўсё больш чужародных дадаткаў. Арыгінальны месседж праекта стаў канчаткова размытым. Цікава, што ўсе пазнейшыя, ўжо 2010-х, спробы аднавіць музычную талаку, праект «Мы-сябра анёлак» Войцюшкевіча, такога няма нідзе Вольскага альбо супергурт Рамана Арлова «Унескладовая» засталіся незаўважнымі. Час суполак прамінуў. Багема адраджэння разышлася па прыватных кватэрах і прыватных дамовах. Нулявыя стартуюць, як і 90-е, загадзя і здараюцца неяк зненацку. У 99-м на чарговай нефармальнай рок-каранацыі 4 галоўныя ўзнагароды забірае гурт «Нейрадзюбель». Яны найлепшыя ў номінацыях «Найлепшая песня», «Найлепшы альбом», «Найлепшы кліп», ну і вообще рок-каралі. Самыя цэнтравыя. Нацыянал-рамантызм ужо не ў трэндзе. Новы час мае адчаяныя вочы дзядзі Сашы Кулінковіча і слоўнік чувака з Шабаноў. Галоўны гурт 90-х НРМ спрабуе застацца істотным. У 2000-м выйшаў моцны альбом «Тры чарапахі», і ўся свядомая суполка нарэшце навучылася не блытаць Карла Лінея і Боба Марлея і дакладна засвоіла: ты не чакай, сюрпрызаў не будзе. А ў 2002-м гурт запісвае, напэўна, сваю найбольш амбітную працу «Дом культуры». Фактычна гэта аўдыёп'еса для 4 музыкаў і неспрыяльнага асяроддзя. Відавочна, Вольскі не дарма працаваў на радыё. Дасягненне і той жа час тупік, бо чарговы дыск выйдзе толькі праз 5 гадоў і будзе апошнім з удзелам Лявона Артуровіча. А пакуль сачыце за нашай рэкламай, бо сінхронна з Домам культуры Вольскі распачынае бадзёры праект «Крам-бамбуля». Вясёлыя алкагольныя прыпеўкі, жарцікі, некага саспенсу, нуль палітыкі, хтосьці скажа гульня на паніжэнне. А вось я лічу, нармальны варыянт самазахавання ва ўмовах палітычнай нестабільнасці. Які яшчэ НРМ? Я не ў курсе. Кажаце, Z хоча рэвалюцыі? А нічога не ведаю. Пра абсэнт спяваю. Усе за стол. Застольны праект баляваў ажно да 2010-го і ўсё адно трапіў пад забарону. Поп-культурнае вымярэнне беларушчыны сярэдзіну нулявых распрацоўвае медыйны рэсурс «Студэнцкая думка». Паслядоўна ўвасабляючы канцэпт моднай беларускасці, рэдактары Сергей Сахараў і Мікола Шакель пашыралі свядомасць некалькіх пакаленняў беларускай моладзі, у тым ліку праз дынамічную смену фарматаў, з друкаванага выдання на CD-носьбіты і нарэшце ў 2010-х у сеткавы праект. На пачатку нулявых нечакана абуджаецца кінапрацэс. У 2003-м Беларусьфільм наносіць падвойны удар. Амаль адначасова выходзіць Анастасія Слуцкая, Юрыя Елхава і «Акупацыя містэрый» Андрэя Кудзіненкі. Першая – абсалютная катастрофа. Трэшавы гістарычны эпос з дуэтам Святланы Зелянкоўскай і маскоўскага стриптизера Тарзана. А вось «Акупацыя» – бясспрэчная падзея. І, пэўна, найлепшая стужка апошніх дзесяцігоддзяў. Драматычная напруга, жорсткі монтаж, вострыя дыялогі, няпросты сюжэт – усё насуперак штампам, усё па-даросламу. Лепшага развітання з партызан-фільмам нельга сабе ўявіць. Як гэта дазволілі, дык і не дазваляў ніхто. Партызанскі рэжысер Кудзіненка на сабе вынес матэрыял са студыі. Зрэшты, трэш – магчыма, галоўны маркер эпохі. Разарваная культура запаволенага часу непазбежна хварэе і трызніць. Тады на трасяначцы аджыгае адвязны гурт «Разбітае сэрца пацана». Тады Лявон Вольскі выдае альбом трэш-шансона, куплеты і прыпевы.
і скача на ружовым танку у шалёнай камедыі Александра Канановича «Дасціш, фантастіш». Для пары гадзін здымку Нягеглам на спіне ў чорнага кота з Москвы ледзь не прэзідэнцкім самалётам цягнуць Філіпа Кіркорава. Пагемныя хлопцы Михей Носорогов и Макс Сиры продают свою песенку «Саня останется с нами» промоутерам предвыборной кампании Лукашенки. А главной музычной зоркой постсоветского новоколля робится боевой чувак у татушках, былый долговолосый пьянтос Сережа Михалок. Манифест «Капитал», «Рамонки», «Зомби-роботы», «Будды», «Мурзилки», «I'm number one, I'm the best». Нічога не зразумеў? Выдатна. На гэты разлік няма чаго рубацца, проста скачы. Михалок агучвае пустэчу, як хлопчык з цазачным маузерам. Пагражае невядомым буржуям, косіць пад Маяковскага і змагаецца невядома з чым. Ваяўнічы Чабурашка. Узорны герой няўцямнага часу. Жыццё нібыта канчаткова стала на паўзу і пачалася спрэчка спектакляў. Зусім не выпадкова менавіта ў нулявых на першыя ролі выходзяць зоркі артыстычнага паходжання. Ляпісы і разбітыя сэрцы пацана выхаванцы студэнцкіх тэатраў. Гурт «Нака» ў 2004 узначаліла акторка рускага тэатру Наста Шпакоўская. Праз год паўстала «Серебряная свадьба», фрык-шансон-бэнд рэжысеркі Святланы Бень. Да і тая «Карамбамбуля» мела пачэсны статус аматараў стылістычных гульняў. А яшчэ былі 10 дзяцей, мелагучная банда актораў купалаўскага тэатру і свежы паэтычны суперстар Андрэй Хаданович, наўпрост з філфакаўскай самадзейнасці. Выдатны фацэт з прыблізным вакалам, умоўнай гітаркай і здольнасцю перакладаць і пераспяваць усё і ўсіх, ад Леонарда Коэна да Гатэля Каліфорнія. Катэгарычную згоду з наяўным дэманструе гурт «Джэй Морс», аднолькава прыдатны для прыватных карпаратываў, незалежны рок-каранацыі і дзяржаўных тэлеканалаў. Пяшчотны попс для лагодных суайчыннікаў. Пасрэднасці артыста суразмерна пасрэднасць публікі. Ціхамірную прастату нулявых выдатна ўвасобілі істужкі рэжысёркі Александры Бутар. Пара яе тэлефільмаў «Паўлінка Нью» і «Батлейка» – гэта геніяльны ўзор трэш-глямуру. Вясковы вадывіль скача казлом, мурчыць коткай, вярзе лухту, цытуе Кандрата Крапіву, перакладае мурку і спявае песняру. Карацей, вітанкі з ускрайку абкуранай імперыі. С финальным хоровым спевом «Я бульбаш, и ты бульбаш, мы это знаем, так давай запевай, страна родная». Тотальный перадоз. Агонное абы што. Ниадкуль, ни аб чым. Можна пазначыць гэты безмяжак як агрэсіўны бульбашызм альбо вульгарызацыю беларушчыны. Падобна ў чаканні чарговых выбараў дзяржкульт вырашыў пазмагацца за электарат і паспрабаваў вырабіць нацыянальную ідэнтычнасць з простых рэчаў, накшталт чаркі, шкваркі, дурных жартачак, агульнай памяркоўнасці і вясковай весялухі. Беларускасць такім чынам мусіла зрабіцца рэсурсам улады і страціць сваю небяспечную нацыянальную вастрыню. Цікава, што альтэрнатыва адказала абсалютна сіметрычна. Навагоднімі белсатаўскімі вадывілямі, куплетамі Вольскага, ды і ўсёй крамбамбульнай серыі. А што тут зробіш? Іншай поп-культуры у нас для вас няма. Зрэшты, і іншага народу таксама. І тут творца трапляе ў канцэптуальную пастку, бо заходзіць у падмурак без плана і мапы. Засвойвае нізавы кантэкст, не маючы свае гульні. І таму, як не спрабуй кіраваць масавым гледачам, здараецца адваротнае. Гэта ён спажывае творцу і зніжае да свайго ўзроўню. Бярэ ў закладнікі сваёй пустэчы. Ноўстайл – гэта жыццё без выш-мэты. Краіна жыве дзіцячымі ранішнікамі і дваравымі прыпевамі, спектаклі змагаюцца за гледача, а глядач шчаслівы,
што барыкады скончыліся. Так, палізняволеных ніхто не адмяняў, і выбары нязменна хлусяць, затое можна стаць буддыстам. Выдаваць свае вершыкі, друкаваць часопіс «Партызан», здымаць псіхадэлічныя кліпы і записываць як Света Бень у 2008 альбом з характэрнай назвай «Канцэрт в чулане». Культура паўзы патрабуе перагляду наяўнага і ягонай каталагізацыі. Таму ў нулявых паўстаюць два істотныя для белкульту інфармацыйна-аналітычныя праекты «Тузін гітоў» і «Эксперты Бай». Тузіном з 2003 кіраваў Сергей Будкін, экспертаў у 2008 узначаліў Зміцер Бескаравайны. Дзве незалежныя ініцыятывы сталі ўдалай прамоўцыяй беларускасці, спалучае змястоўную насычанасць з культурай крытычнага мыслення. Амаль на 10 год думаць белкульт зрабілася атракцыйным і кайфовым. Можна лічыць гэта удалым манёврам інфармацыйнай партызанкі. Аналітыка сышла ў сеціва і фактычна пераняла ў незалежнай друкаванкі 90-х місію бягучага разгляду культурніцкіх падзеяў і актуальных прадуктаў. Рок-н-рол заставаўся важным дыялектам айчыннай культуры, а да таго саспела новая генерацыя музычных крытыкаў. У журналістыку прыйшоў амаль еўрапейскі стыль нязручных разбораў і няпростых рэцэнзій. З'явіліся свае зоркі, дзе першым нумарам стала выдатная Тацяна Заміроўская. Паціху склалася і лінейка экспертных сімпатый ад барыкаднага Міхалка да пяшотнага Змітра Вацюшкевіча. Унізе дзеці дзяцей са сваімі савочкамі, уверсе касмічная тройца, карацей усё як трэба. Рэлізы, канцэрты, разборы, узнагароды. Шчыра падалося, што, як спяваў Саша Кулінковіч, і так можна жыць. Мяжа супраціву супермаркету робіцца амаль нябачнай. Змаганне не боль, а гандлёвы брэнд. Фрык не тэрарыст, а прыкаліст, мова не лёс, а складнік нацыянал-дызайну, улада просты дзядзькі ў гарнітурчыках, да якіх не западло завітаць на гарбатку. Можна паразмаўляць, можна дамаўляцца, але галоўны шокавы атракцыён лістапада 2007 візіт свядомых рок-н-рольшчыкаў у адміністрацыю прэзідэнта. Леон Вольскі, Піт Павлаў, Олег Хаменка, Ігор Варашкевіч і Александр Кулінковіч зазірнулі да галоўнага ідэолага Олега Праляскоўскага паразмаўляць аб тым, як жыць далей. Некалькі гадоў ранейшыя забароны на канцэрты ды эфіры мусілі спрыяць паразуменню. Рокераў прасілі не граць на мітынгах. Уладу прасілі зняць забароны. Нуль пафасу, нуль эмоцый, працоўнае паседжанне. А вось я дагэтуль лічу, што гэта была узорная спецаперацыя. Казку пра нязломных музыкаў перакрэслілі назаўсёды. Рок-н-рол як палітычны рэсурс быў канчаткова вычарпаны, а далей было проста жыццё пасля жыцця. Логіка перахопу ініцыятывы ў тыя часы была відавочна ў трэндзе. Прынамсі пасля рокераў пайшлі па мастаках і арт-менеджарах. Цікавы прыклад – праект «Містыфікацыя» беларускі павільён Венецыянскай біенале. Найперш была спантанная мастацкая выстава ў менскім павільёне ВДНГ. А далей надышоў нечаканы афіцыйны працяг. Мінкульт пачуў сігнал, адгукнуўся, хутенька прысабечыў справу і ўзначаліў падрыхтоўку рэальнага візіту ў Венецыю. А да таго рашуча адсунуў ад праекта ўсіх ягоных аўтараў і замежных куратараў. Потым нешта падобнае адбылося з мяцежным партызанскім кіно. Трапіўшы пад забарону з эпахальнай акупацыяй, Андрэй Кудзіненка чамусьці вырашыў зноў наведаць Беларусьфільм і нават атрымаў дзяржаўныя сродкі на бульба-хорар «Масакра». У выніку ўсё атрымалася прадказальна катастрафічна. Сцэнар перакраілі да непаздавальнасці, грошы палабіралі на патрэбы студыі, галоўныя ролі аддалі расійскім зоркам. Што згадаць пасля «Масакры»?
Пэўна, толькі цыркавога мядзведзіка ў эпізодзе да паказушнай шматмогі карыкатурных герояў. Тэатральная празмернасць, змястоўная эклектыка, вербальнае пустазелле, гуллівая разняволенасць і дзіцячая летусеннасць, глобальны спектакль выглядаў шляхам ратавання ад канцэптуальнай бездапаможнасці ўлады і бессэнсоўнасці альтэрнатыў. Сыход віртуальны свет здымаў усе пытанні. Парыж унутры, Венецыя тут. Каліфорнія адбылася. Ты бульбаш і я бульбаш, сюрпрызаў не будзе, вучыся ацалець. Адзіным сапраўдным доказам экраннай партызанкі былі дзівацкія вопыты студыі навінкі «Слушай з пацаном» і «Гудбай, бацька». Але спробы засвоіць на беларускай глебе практыкі еўрапейскага радыкалізму сутыкнуліся з недахопам досведу, фельетонным мысленнем, абмежаванасцю сродкаў і фірмовым айчынным пафігізмам. На гэтым фоне нешматлікія глыбокія рэчы нулявых выглядаюць неяк недарэчна і трохі губляюцца ў дурноце вясковай дыскатэкі. Важна, аднак, што яны адбыліся і дагэтуль застаюцца значнымі. Экзістэнцыяльны роман Ігора Бабкова «Адам Клакоцкі і ягоныя цені» адкрывае новае вымярэнне беларускасці. Бабков спалучае Картасара з Абдзіраловічам і менскім дурдомам. Ён блытае мовы і эпохі, выдумляе апокрыфы, каб разбіраць іх на вершыкі, і шукае музыку сусвету ў каталогах сноў. Белліт ніколі раней не здаралася настолькі дзіўным. Наздагон раману ў 2005 выходзіць выдатная складанка эсэяў «Каралеўства Беларусь. Тлумачэнне руінаў». Гэта крыху іншы падыход. Вольнае мысленне без відавочнай нагоды. Сціплая кніжка памерам амбіцый аўтара і адначасова амаль маніфест. Альбо дэкларацыя незалежнасці. Асабістай незалежнасці ў краіне татальна залежных. А ўжо ў 2007 свой галоўны тэкст выдае Валянціна Кудовіч. Код адсутнасці. Партрэт мусляра ў поўны рост. Незручныя думкі, нечаканыя паралелі, трывожныя высновы, практыкі нязгоды, як на мяне, гэта немагчыма чытаць як звычайную кніжку. Бо шчыльнасць пісьма настолькі высокая, што час ад часу карціць спыніцца і прыслухацца да сваіх думак. А яны, напэўна, не дадуць палёгкі. Раней я б спытаўся, дзе кніжкі для такога чытача. А зараз скажу, дзе чытач для гэтых кніжак. Бабков у сваім маніфесце 2002 года падзяліў культурактывізм на партызанаў і менеджераў. Менеджер – прафесійны самарэклямшчык, ён стварае на сябе публічны попыт і гандлюе сабой як таварам. Партызан – вонкава нябачны ваяр, дызайнер патаемнага, як піша сам Бабков, ягоная стратэгічная задача – непакой, несупадзенне з наяўнасцю. Час дадаў аценяў. Новыя модусы нулявых – маргінал, фрык, камбінатар. Тры твары жыцця пасля супрацьстаяння. Маргінал – нібыта штосьці знаёмае. Голас падморку, жыхар творчага падполля, за саветамі маргіналаў выраблялі ідэалагічны ціск і палітычная цэнзура. Іх настойліва выціскалі на ўзбочча культурнай індустрыі, а ў нулявых знянацку зрабілі прадуктам шырокага спажывання. Чаму? Посавецкі мэйстрым памёр, незалежна не атрымаўся, засталося гандляваць хістаннямі ды адхіленнямі. Што на палічках – татальны эксклюзіў. Барыкадны поп з ляпісаў, гітарная шыза Сергея Пукста, нахабная друкаванка і самаробнае кіно навінак, хуліганская проза Сергея Прылуцкага, ён жа Серожка-пістончык, брутальныя коміксы Аляксея Гацкевіча. Шалёна нязграбна, безнадзейна, прыгожа.
Маргінал робіцца фрыкам, калі губляе сацыяльную вастрыню. Фрык – публічны блазан. Размерна зручны, каб стаць выбухоўкай. Ён не праблема, ён проста дзівак, які раптам губляе нагавіцы і ператвараецца ў шокавы атракцыён. Як хлопцы з разбітага сэрца пацана, што скакалі без майткоў у сваём кліпе «Валлі». Альбо далікатна мармоча мацерныя куплеты, як іншыя асобы нулявых. Багемны чэл Міхей Насароваў. Фрык – гэта пошук стыля ў адсутнасці стылю. Чырвоны маркер у чорна-белай прасторы легальнай культуры. Занадта дзіўны, каб стаць сваім, занадта лёгкі, каб штосьці важыць. Айчынны панк – самы бяскрыўдны ў свеце. Нарэшце галоўны вынік нулявых – камбінатар. Самурай секонд-хенда, сам сабе артыст, прамоўтар і прадусер, майстра знешняга фінансавання і замежнай падтрымкі. У прастору культурніцкай альтэрнатывы прыходзяць планіроўшчыкі. Актывіст нулявых – цвярозы прагматык. Ён шукае жыццё там, дзе яно ёсць. Таму ягоная місія – крэатыўная міграцыя і мастацкія інтэрвенцыі. Гэта белкульт на продаж, рэкламная кампанія нашай хваробы. Камбінатар слушна лічыць, што катастрофу адмяніць немагчыма, але можна паспрабаваць ёй гандляваць. Камбінатары жывуць паводле правілаў суседніх культур і выглядаюць унутранымі эмігрантамі ў роднай краіне. Новыя цвярозыя ствараюць не міфы, а канцэпты, мысляць праектамі. І нізавая культура дзіўным чынам набывае нейкія сістэмныя формы. Замест хаатычнага нацыянал-рамантызму уцямныя месаджы, разлік бягучага попыту і дакладны бюджэт. Культурніцкі маркетинг стварае літаратара Клінава, рэжысера Курэйчыка і паэта Хадановіча, будуе рэпутацыі хардрокерам з гурту The Tubes, і тры хлопцы ў чырвоных нагавіцах знянацку робяцца істотнымі. Праектна працуе з 2008 кампанія «Будзьма беларусамі», чарговая спроба комплекснага дызайну постпалітычнай беларускасці. Прамоцыя нацыянальнай ідэнтычнасці разгортваецца ў дыяпазоне ад выязных прэзентацый, канцэртаў, сеткавай аналітыкі да фестываляў рэклямы і анімацыйных прома-ролікаў. Праектамі ў нулявых робяцца Лявон Вольскі і Сергей Мігалок. А яшчэ менавіта так паўстае свабодны тэатр Мікалая Галезіна і Наталіі Каляды. Узорная праца ў глобальным кантэксце, дзе міжнародная палітычная кан'юнктура філігранна спалучаецца з актыўным фандрайзінгам, баявой рыторыкай і прафесійнымі тэхнікамі продажаў. Адбываецца відавочная змена прыярытэтаў. Замест натхнёнага нацыянал-дызайну і эмацыйнай сугучнасці надыходзіць час хісткіх дамоваў, перагляду рэсурсаў і ўзаемнай гульні ў хованкі. Квітнее культура аўтапрамоцыі і асабістых ліфтаў поспеху. Логіка супраціву больш не працуе. Альтэрнатыва выглядае умоўнай. Валентина Кудовіч яшчэ ў 2004 трапна пазначыў: «Краіна жыве без нас». Краіна прачытала, пагадзілася і пакаціла сабе далей. Здаецца, найбольш траўматычным досведам нулявых атрымалася разуменне суцэльнай неабавязковасці культурніцкага актывізму ў стагнацыйным грамадстве. Так, розныя паверхі айчыннай культуры зрабіліся адасобленымі паміж сабой, але дзіўным чынам працягвалі існаваць і фактычна перайшлі ў аўтаномны рэжым. Дзяржаўны белкульт сядзеў на бюджэтнай падтрымцы, альтэрнатыва спажывала праектнае фінансаванне, нізавая культура засвойвала гранж і панк, чытала Паланіка і глядзела байцоўскі клуб. Усе паверхі размаўлялі самі з сабою, не чулі сігналы з іншых і ў прынцыпе не мелі патрэбы складацца ў нейкі супольны пазл. Ноу-стайл пазначыў адначасова вычарпанасць мейнстрыму і раз'яднанасць андэрграунду. Белкульт нулявых танчыць вакол роднай пустэчы і шануе сваю маляўнічую бездапаможнасць. І ў агульны партрэт эпохі аднолькава ўдала кладуцца вакальныя пракламацыі Сергея Міхалка,
Інтэлектуальная рэфлексія Валентина Акудовіча, візіянерская раманістыка Ігора Бабкова, шпіёнскія стужкі Беларусьфільма, квазірасійскі шансон гурта «Цяні Талкай» і тэлевізійная прамоўцыя бульбашызму. Што ў выніку? Неверагодна цікавая штука. Фрагментарная адбудова дэцэнтралізаванай культурнасці. Рух да новай свядомасці праз разбурэнне інерцыі і эксперыментальны дызайн. Нацыя як выклік і запрашэнне да дзейнасці. No Style – гэта не прысуд, гэта прапанова.